Па статыстыцы, кожны дзень да мільёна жыхароў і гасцей Беларусі робяць пакупкі ў магазинах Еўраопт. І вось чарговы падарунак. На гандлёвай плошчы ў 1000 квадратных метраў 8000 таварных пазіцый, дзе можна знайсці любы тавар для спадобы і для розных катэгорый насельніцтва. Падобныя гандлёвыя кропкі ўзведзены ўжо ў многіх раённых цэнтрах. І цяпер спажыўцам няма патрэбы ездзіць у раённыя цэнтры за некалькі дзесяткаў кіламетраў. Усё неабходнае можна набыць менавіта тут. Мы очень рады. Спасибо большое. Цены пока что еще устраивают. Нам очень приятно, что мы получили в нашем поселке этот магазин. Ассортимент нас радует. Цены приемлемые. Продукты всегда свежие. Садавіна і гародніна, морапрадукты, каўбасныя вырабы, дзіцячае харчаванне і прадукцыя ўласнай вытворчасці. Усё для шаноўных пакупнікоў. А яшчэ і канкурэнцыя па якасці працы, ассортименту і цанавой палітыцы. Здоровая конкуренция должна быть всегда. И наш основной конкурент – это наши райпо местные. Я думаю, что все-таки конкурентная борьба честная, она должна быть присутствовать. То есть, наверное, все-таки райпо должно пересмотреть какие-то свои ценовые моменты, да, чтобы как-то привлечь покупателей, то есть организовать какие-то такие же акции. Поэтому я думаю, что в здоровой борьбе должен победить сильнейший. Усё зручна, даступна і па самых сучасных стандартах. Сервіс ад Еўраопт прыйшоў і ў глыбінку. І гэта вельмі добра ў першую чаргу для насельніцтва. Ждали магазин, чтобы открылся нас в Октябрьском. Раньше мы ездили на Светлогорск, автобус Еўраопта нас возил. Все очень было хорошо. Каждую субботу мы ездили и выигрывали такие покупочки, и разные детские игрушки давали. Все намного дешевле. А нам, как на пенсии, очень выгодный Еўраопт. Акрамя набыцця неабходных тавараў, жыхары гарадскога пасёлка цяпер змогуць і прымаць удзел у гульні «Удача ў прыдачу» і збіраць бонсцікаў. А для раёна гэта яшчэ і падаткі ў мясцовы бюджэт і 50 новых працоўных месцаў. Гэтая гандлёвая кропка стала 80-м аб'ектам сеткі Еўраопт у Гомельской области. Еўраопт появился еще в одном районе Беларуси. И наша цель – дойти до каждого белорусского покупателя стала еще ближе. Ведь в будущем году мы продолжим эту работу. Прежде всего, в белорусской глубинке, в селе. Ведь мы убеждены, что ассортимент столичных гипермаркетов должен быть доступен для каждого белорусского покупателя, независимо от того, где он проживает. Также в входящем году наш онлайн-гипермаркет «Е-доставка» стал доступен всем жителям Республики Беларусь. Теперь заказ можно сделать по всей стране. И наши курьеры бесплатно доставят заказ в любой город, в любой районный центр, крупную деревню. У адыходзячым годзе Еўраопт паспеў зрабіць шмат карысных спраў і завяршае год з 500 магазинаў ва ўсіх рэгіёнах краіны. А яшчэ папулярныя онлайн-гіпермаркеты «Е-доставка» і «Гіпермол», якія працуюць на тэрыторыі ўсёй Беларусі.